Вітаю, даражэнькія! Сёння мы будзем чытаць кніжку Юі Вісландер і Свена Нурквіста «Як мама Му сустрэла крумкача». Пасля доўгай зімы гаспадар нарэшце адчыніў кароўнік. Каровы на выперадкі выбеглі з варот і пачалі скакаць ды танчыць на лузе. «Зялёная трава, Му, якая смачная!» – узрадавалася мама Му. За агароджай яна ўбачыла куст з маладым зялёным лісцем. «Му, якое смакоце! Проста шчасце!» Мама Му пералезла цераз агароджу. «Ой, птушачка!» – здзівілася яна і панюхала. Пых, пых! Няўжо яна памерла? Птушка села. «Кар! Што ты робіш? Я зусім ніякая не птушачка. Я крумкач. Крумкач з вялікай літары». Мама Му паматляла рагамі. «Прывітанне, а я карова». «Я бачу. Ці ты думаеш, у мяне кепскі зрок?» – запытаўся крумкач. «А я мама Му з вялікай літары», – прыязна сказала мама Му і усміхнулася. Вось як мама Му упершыню сустрэлася з крумкачом. Крумкач зноў улёгся на траву. «Эх!» Мама Му села побач. «Ты захварэў?» «Кар, не!» – адказаў крумкач. «Ты нечым засмучаны». Крумкач узляцеў і ўсеўся на агароджу. «У мяне дэпрэсія». «Дэпрэсія? А што гэта?» – здзівілася мама Му. «Заўтра ў мяне дзень народзінаў», – прамовіў крумкач і адвярнуўся ад мамы Му. «Дык гэта ж весела». «Весела! Ды што ты ведаеш, карова? Паляцеў я дадому, у свой мілы дамок у крумкачовым лесе. Пакуль!» «А, ты там жывеш? Пакуль, крумкач!» Надышоў вечар. Усе каровы ўжо даўно спалі, салодка пасопваючы, але мама Му ляжала і ніяк не магла заснуць. «Трэба зрабіць крумкачу падарунак на дзень народзінаў. Цікава, што ён любіць. Заўжды прыемна атрымаць сюрпрыз». Мама Муся думала і думала. «Запытаюся ў Ліны. Яна мусіць ведаць, што любяць крумкачы. Штосьці вясёлае і абавязкова штосьці смачнае». Узышло сонца. Надышоў дзень народзінаў крумкача. Але ніхто не пагрукаў у дзверы, ніхто не заспяваў святочную песеньку, ніхто не прыйшоў з падарункам і тортам. Нават ніводная шэрая птушачка не заспявала на галінцы. Крумкач сядзеў на краі свайго ложка, звесіўшы ногі. «Віншую цябе з днём народзінаў, крумкач!» – пракрумкаў ён сам сабе пад нос. Крумкач праляцеў па сваім дамку, адчыняючы дзверы шафаў ды высоўваючы ўсе шуфлядкі запар. «А можа, нехта схаваў тут для мяне падарунак?» «Не!» Крумкач паглядзеў пад накрыўкамі рондаляў і зазірнуў у кожны слоік. «А можа, тут дзесьці ляжыць смачны кавалачак торта? Эх, толькі сухія скарынкі!» Крумкач сеў да стала і выпіў глыток халоднай кавы. «Фе, брыдота! Ніводнага нават маленечкага кавалачка сасіскі немагчыма знайсці на свой уласны дзень народзінаў». Раптам крумкач узляцеў да самай столі. «Кавалачак сасіскі! Якая цудоўная ідэя! Сасісачны кіёск!» – закрычаў ён.
Крумкач стралой вылетеў са свайго дамка і з крумкачынага лесу. Ён ляцеў над хутарам, дзе жыла мама Му, над лугам, дзе пасвіліся каровы, і неўзабаве прыляцеў у горад. Крумкач прызямліўся ля акенца сасісачнага кіёска. Старанна абтросся, прыгладжваючы свае пёркі, і прыязна паглядзеў на дзяўчыну, якая смажыла сасіскі. «Кар, вітанкі! А тут, між іншым, сядзіць хтосьці, у каго сёння дзень народзінаў? Ці магу я пачаставацца невялікім хот-догам?» – ветліва запытаўся Крумкач. «Калі ласка, з бульбяным пюрэ, салёным агурком, ну і, вядома, кропельку кетчупу». Але дзяўчына з кіёска чула толькі, як каркае нейкі Крумкач. «Кыш, прэч, ляці адсюль!» – крыкнула яна. Крумкач зляцеў на зямлю. Ён знайшоў старую папяровую талерку ад хот-дога. На ёй заставалася крыху гарчыцы і кетчупа. Крумкач аблізаў паперу. «Прынамсі пахне сасіскай», – прамармытаў ён і сумны паляцеў дадому, ледзь узмахваючы цяжкімі крыламі. Хлоп, хлоп, хлоп. Мама Му незаўважна сышла з лугу і прыйшла у крумкачовы лес. Высока на елцы яна заўважыла дамок крумкача. «Прывітанне, Крумкач!» – крыкнула яна. Крумкач вызірнуў са свайго дамка. «Ушчыкніце мяне за пёркі! Ты што тут робіш?» «Шукаю цябе». «Навязлівыя каровы найгоршае з таго, што я бачыў!» Крумкач грыбнуў дзвярыма і знік у сваім дамку. «Віншую цябе з днём народзінаў!» – закрычала мама Му. «Калі пачынаецца свята?» Хлоп, хлоп, хлоп. Крумкач вылецеў з дамка і ўсеўся на галінцы. «Якое такое свята? Між іншым, гэта называецца святкаванне». «Свята дня народзінаў, Крумкач!» – патлумачыла мама Му. «У цябе ж дзень народзінаў!» «А, гэта! Кар, хутка! Я тут яшчэ прыбіраюся, рыхтуюся!» Крумкач адкашляўся. «Але гэта маё свята, дзень народзінаў Крумкача! Гэта толькі для крумкачоў, для ўсіх маіх сяброў крумкачоў!» «Ясна!» – сказала мама Му. «А каровам туды нельга?» «Ты ж сюды нават не ўлезеш, Кар! Ну, у мяне няма часу стаяць тут з табой і балбатаць!» «Разумею», – сказала мама Му. «Вясёлага вам свята! Спадзяюся, ты атрымаеш шмат падарункаў і смачны торт». «Гуць!» Крумкач каўтнуў. «Торт?» «Ну так, святочны торт. Пакуль, Крумкач». Мама Му вярнулася дадому. На падворку яна ўбачыла Ліну, якая гушкалася на арэлях. Высока-высока. Мама Му доўга глядзела на яе. «Прывітанне, Ліна, класна ты гушкаешся». «Прывітанне, мама Му! Так, гэта вельмі-вельмі весела. І ў мяне новыя арэлі. Мы знялі тую старую дошку на 2 вяроўках». «Здорава», – сказала мама Му. «А ў мяне з'явіўся новы сябар». «Цудоўна, мама Му!» «Яго завуць Крумкач. У яго сёння дзень народзінаў. Як думаеш, што яму падараваць?» «Я думаю, крумкачы любяць смачную ежу», – адказала Ліна. «Бульбачкі ды бульбу-фры, усякае такое». «Ну, а дзе ж я гэта знайду?» – засмуцілася мама Му. «У нас былі бліны на абед. Я магу збегаць, паглядзець, раптам штосьці засталося». «Дзякуй, Ліна. Слухай», – мама Му паказала на дошку і вяроўкі, якія раней былі арэлямі. «можна я
возьму. Вядома, дазволіла Ліна. Пакуль, пабачымся. Вечарэла. Каровы, пазяхаючы, адпачывалі. Крумкач некалькі разоў праляцеў па-над лугам мамы Му. Ён старанна рабіў выгляд, што не вышуквае яе сярод іншых кароў. Насамрэч ён шукаў менавіта яе, але не знаходзіў, бо мамы Му там не было. Крумкач улёгся на траву за кустом і прыкрыў вочы крыламі. Кар! Ніякай табе мамы Му! Нікому ты не патрэбны, Крумкач! Эх! Ніякага сэнсу жыць далей. Дзень народзінаў Крумкача ўжо амаль скончыўся. З днём народзінаў цябе, з днём народзінаў цябе, му-му-му-му-му-му-му, му-му-му-му-му-му. У голас заспявала мама Му. Крумкач сеў, лыпаючы вачыма. На адным розе у мамы Му матляўся вялізны пакунак, а на спіне стаяў маленькі тортик. Віншую цябе з днём народзінаў, Крумкач. Кар! Як гэта? Я маю на ўвазе дзякуй. Гэта мне? Крумкачу? Так, Крумкачу з вялікай літары. І мама Му усміхнулася усім сваім тварам. Калі, вядома, у цябе ў жываце знойдзецца месца пасля твайго вялікага свята. Але мой тортик зусім маленькі, а чарніцы я назбірала сама. Кар! Я, конечно, уже наеўся усялякімі там сасіскамі і хот-догамі. Крумкач памацаў свой жывот. Але маленькі тортик з чарніцамі, думаю, улезе. І ён адразу праглынуў увесь торт. А цяпер разгарні падарунак, папрасіла мама Му і нецярпліва запляскала ў капыты. Тут столькі шнуркоў, мармытаў Крумкач. Такія тоўстыя вяроўкі. Я не вельмі добра умею завязваць, прызналася мама Му. Крумкач разблытаў шнуркі і нарэшце разгарнуў паперу. Кар! Што? Дошка? Я дадому, пакуль, мама Му. Дзякуй за чарнічны торт. Вяроўка з дошкай цягнулася за Крумкачом, нібыта доўгі хвост. Мама Му памахала Крумкачу ўслед. Пакуль, Крумкач, пабачымся заўтра. Торт, ва ўсякім разе, яму спадабаўся. А заўтра мы будзем гушкацца на арэлях. Му, як цудоўна! Вось як бывае. Калі ты сядзіш на сваёй галінцы, як Крумкач, і ўсім выглядам паказваеш, што табе ніхто не патрэбны, ты насамрэч можаш быць вельмі самотным. Шчырая цікавасць і прыязнасць мамы Му змаглі растапіць гэтую адзіноту. Сяброўства пачынаецца там, дзе заканчваецца страх выглядаць недарэчна. Мама Му не пабаялася падавацца назойлівай, а Крумкач змог пераадолець сваю бурклівасць. Спрабуйце і вы размаўляць з тымі, хто на першы погляд не падобны на вас, і, магчыма, вы знойдзеце найлепшага сябра. А зараз я развітваюся з вамі і жадаю вам салодкіх сноў.